день, дорогие сябры! Сегодня мы протягиваем серию наших литературных встреч, организованных Министерством информации Республики Беларусь, открытым акционерным товариством «Белкнига» и выдавецтвом «Мастацкая литература», присвяченным 90-годию классика белорусской литературы Владимира Караткевича. Сегодня моя соразмовца, поэт, прозаик, литературный критик, головний редактор часописа «Ньоман» Юлія Алейченко. Вітаю. Юля, ты, як і Караткевич, народилася у Орші, але бачить його не могла, тому що народилася праз много-много годов після народження Караткевича, і після того, як Владимира Семеновича уже не стало. Вот скажи, пожалуйста, коли до тебе пришло усведомление того, что ты землячка классика белорусской литературы? Я скажу, што гэта адбылося даволі рана, таму што вось гэтыя правільныя акцэнты школьнай адукацыі, яны прысутнічалі. Таму што калі былі нейкія урокі пазакласнага чытання, ці пазней ужо ў старэйшых класах школьнай праграмы чытання твораў Владимира Караткевича, нам заўсёды акцэнтавалі ўвагу, што гэта ваш зямляк. Таму проста немагчыма было не звярнуць сваю ўвагу нават у вельмі юным узросце на гэтую акалічнасць. І яшчэ праз творы Владимира Караткевича цікавым чынам мы даведваліся пра аршанскую гісторыю. Таму што вось гэты хрэстаматыйны верш «Таму і люблю я Оршу першым вялікім каханнем», там ідзе пералічэнне знакамітых месцаў Аршаншчыны, і пра многія мы, дзеці, натуральна не ведалі. Напрыклад, што такое Кабыляцкая гара, месца масавых расстрэлаў, і многія іншыя, пра тое, што трэба было усвядоміць, трэба было зацікавіцца гісторыяй гэтых месцаў, і такім чынам мы даведваліся. Яшчэ вельмі правільна была пабудаваная праца са школьнікамі ў музеі Владимира Караткевича, які з'явіўся ў 2000 годзе, і адразу гэта стала такім месцам культурных сустрэч, дзе запрашаліся і школьнікі на экскурсіі, і праводзіліся адмысловыя творчыя, літаратурныя вечары, запрашаліся пісьменнікі з розных гарадоў Беларусі. Я памятаю, як прысутнічала на сустрэчы з Павлом Саковічам, напрыклад, у музеі Владимира Караткевича. І гэта заўсёды былі такія вельмі густоўныя выставы па яго творчасці. Гэта былі і зробленыя аршанскімі майстрамі, а гэта вельмі распаўсюджана ў Оршы, праводзяцца адмысловыя кірмашы, дык вось зробленыя майстрамі лялькі па творах Владимира Караткевича, пано вельмі цікавыя. І гэта, безумоўна, такія вось яркія плямы, якія прыцягваюць увагу дзяцей. Таму я скажу, што такое усведамленне прыйшло даволі рана. А ў школе, калі ты вучылася, ўжо Караткевича праходзілі? Таму што так. У маім дзяцінстве яго не праходзілі. Так, ужо праходзілі. У школьнай праграме гэта ў асноўным былі старэйшыя класы, 8-9, а да гэтага урокі пазакласнага чытання нам ужо расказвалі пра Караткевича. Вось маё пакаленне — гэта тыя хлопчукі, якія з захапленнем чыталі «Дзікае паляванне караля Стаха». Мне вось неяк здавалася, што гэта больш менавіта твор для хлопцаў. Для цябе якім творам адкрыўся Караткевич? Да, можа быць, я згодная для хлопцаў, таму што мой бацька таксама дзяліўся такімі ўражаннямі, што ён шукаў нумары маладосці, каб прачытаць, таму што в кнігах яшчэ не было. І гэта было сапраўды такім вялікім адкрыццём для пакалення ранейшага. А для мяне самым вялікім адкрыццём, спачатку, натуральна, была паэзія Караткевича, вось названы ўжо гэты хрэстаматыйны верш, і многія іншыя, «Мокрая травы» я вельмі любіла. А потым гэта вось кніга, якая прысутнічае сёння тут, гэта «Каласы пад сярпом тваім». Таму што, напэўна, для дзяўчат, хоць гэта і вялікі аб'ём, але чытаецца на адным дыханні, і гэта і рамантычная лінія, і такі дынамічны аповед. Напрыклад, мяне гэта вельмі зачапіла ў такім узросце 15-16 гадоў. Гэта для мяне было сапраўды адкрыццём. Дарэчы, вось пра пакаленне чытацкія, літаратурныя. Калі Караткевич прыйшоў у
літаратуру са сваімі гістарычнымі творамі, то увогуле пра беларускую гісторыю пісалася вельмі мала на той час. І яна падавалася досыць аднабакова, што гэта вось такі бедны, закінуты край, несчастныя людзі, якія працавалі на паноў, і вельмі кепскія багацеі, якія эксплуатавалі іх працу. І Караткевіч пачаў паказваць у сваіх творах іншых людзей, іншых паноў, як вось ты згадала той жа роман «Каласы пад сярпом тваім», што яны былі розныя на самой справе. Гэта вельмі разыходзілася з афіцыёзнай крытыкай, і за гэта Караткевічу шмат даводзілася цярпець. Скажам, калі рыхтаваўся да выдання роман «Каласы пад сярпом тваім», у Караткевіча на самой справе былі вельмі вялікія праблемы з выданнем гэтай кнігі, таму што пасля таго, як роман быў на пачатку надрукаваны ў часопісе «Полымя», быў такі крытык Якаў Герцовіч, які напісаў здаецца, у газеце «Літаратура і мастацтва» грозны такі артыкул. Вось я хочу працытаваць, што ён пісаў. Аўтар зноў прадэманстраваў абмежаванасць свайго гістарычнага бачання, звязаўшы адной вяровачкай буйнога зямельнага магната князя Юрія Загорскага і прыгоннага селяніна Міхала Калутая, зрабіўшы з гэтага далёка ідучыя вывады. І тады да крытыкі крышком па-іншаму адносіліся, і ў выдавецтве прыпынілі падрыхтоўку да выдання роман «Каласы пад сярпом тваім» і вырашылі, што аўтар павінен гэты роман перапрацаваць. І вось тады у Саюзе пісьменнікаў адбылася такая нарада, пасяджэнне, у якім прымалі ўдзел на сённяшні дзень самыя вядомыя, ці адны з самых вядомых беларускіх пісьменнікаў, на той час даволі яшчэ маладыя. Я дазволю яшчэ прадставаць Адама Мальдзіса, урывак з яго книги «Жыццезнесення» Владимира Караткевича. Так вось Мальдзіс пісаў: «І вось 22 лютага 1967 года адбылося сумеснае пасяджэнне сакратарыята СПБ і секцыі прозы і крытыкі. Перш чым адкрыць баталію, Вячеслав Адамчык і Янка Скрыган запатрабавалі, каб прадстаўнік выдавецтва Леў Салавей прыўзняў забрала, выклаў прысутным усе контраргументы. І той вымушаны быў зачытаць урыўкі з выдавецкай рэцэнзіі, аўтар якой пачаў за здравие, а скончыў за упакой. Аддаўшы належнае таленту Караткевіча, рэцэнзент далей папракаў яго, што ён напісаў не хроніку народнага жыцця, а хроніку князёў Загорскіх. Народны заступнік Корчак дарэмна не выразаў іх. Добрых паноў на кшталт Загорскіх не было і быць не магло, даказваў рэцэнзент. Авергаючы яго спрошчаныя уяўленні пра гісторыю, Янка Брыль, Іван Мелеш, Алесь Адамович, Іван Науменка, Ніл Гілевіч, Геннадзь Кісялёў, Алеся Сіпенка, Ас Грэшны і іншыя гаварылі пра тое, што, як і рускае дваранства, беларускія магнаты і шляхта бывалі розныя, і прагрэсіўныя, і ніякія, і рэакцыйныя, што трэба пераадольваць ранейшую абмежаванасць нашай літаратуры, калі ў ёй быў толькі дрэнны пан. Прагучалі заклікі ўлічваць рэальны расстановку сілы паўстання 1863 года, спецыфіку тэматыкі і індывідуальнасць аўтара. Крыху скептычна выступіў Адамович. Вось мы хораша пераконваем тут адзін аднаго, а выдавецтва ўсё роўна не выдасць раман яшчэ гадоў з 5. Пра гэта нават можна біцца аб заклад. Узровень абмеркавання быў у цэлым вельмі высокі. Слушных аргументаў абарону Караткевіча выказалі многа, і яны, па вобразнаму выражэнню Янкі Брыля, зваліліся на беднага Льва Слаўя, нібы капа сена. Абмеркаванне раману ў Саюзе пісьменнікаў, здаецца, не зрабіла на выдавецкіх работнікаў асаблівага ўражання. На рукапісе «Каласоў» было пастаўлена столькі пытальнікаў і клічнікаў, панапісана столькі здзеклівых заўваг, што Караткевіч схапіўся за галаву. Гары яно ўсё гара. Не буду я правіць ні слова. Няхай ляжыць да сканчэння свету. Вось так пісаў у сваёй кнізе, ўспаміне Адам Мальдзіс пра
один из самых знакомитых романаў Караткевича «Колосы под серпом твоим». Так вось я чаму на пачатку сказаў пра пакаленне? Таму што для пакалення тых пісьменнікаў і чытачоў, якія былі ўжо свядомымі чытачамі, свядомымі пісьменнікамі у 60-е гады, у канцы 60-х гадоў, Караткевич гэта было адкрыццё і ў гістарычным плане таксама, не толькі ў літаратурным. А вось для твайго пакалення, якое мае магчымасць сёння чытаць безліч гістарычнай літаратуры, у тым ліку літаратуры дакументальнай, у тым ліку кніжкі, якія сёння факсімільныя выданні можна знайсці калі не ў кнігарні, то ў інтэрнэце, якія выходзілі і 100 гадоў і больш таму назад. Вось для цябе Караткевич стаў нейкім адкрыццём, ці гэта проста пісьменнік, які пісаў проста вельмі цікавыя творы? Не, сапраўды стаў адкрыццём, таму што трэба памятаць, што вот наше пакаленне гэта апошняе, можна сказаць, у якіх інтэрнэту не было вот да заканчэння школы, да нашага ўжо такога свядомага ўзросту, і тыя веды мы павінны былі браць з кніг. Я лічу, што гэта вот заклала нейкую базу, і гэта, канешне, вельмі добры базіс, добрая школа. Таму Караткевич стаў адкрыццём. І, як вядома, ён планаваў стварыць вось такія 100 тамоў беларускай, умоўна кажучы, гісторыі, міфалагізаванай. І ў нейкім сэнсе ён зрабіў гэта ў зямлі пад белымі крыламі. Гэта не 100 тамоў, як ён планаваў, але гэта вось такая кніга, якая заклала ў маім падлеткавым узросце мае ўяўленне пра Беларусь, пра беларушчыну. І дзякуючы гэтаму, напэўна, я і захапілася беларускай мовай, пачала размаўляць, пісаць па-беларуску, менавіта дзякуючы гэтаму твору. А што датычыцца вось такога гістарызму, то, канешне, і цікавасць да паўстання 1863-64 гадоў, з сухіх такіх вот ведаў на уроках гісторыі, гэта абсалютна будзе нецікава для школьнікаў. А вось роман «Колосы под серпом твоим» гэта, канешне, гераізацыя нашай гісторыі. І нават для нашага пакалення я не скажу, што гэты міф пра дрэннага пана, ён цалкам развеяўся. Абсалютна не. І таму, дзякуючы вось такім творам, безумоўна, стварылася нейкае ўражанне пра шляхетную Беларусь, пра высакародных беларускіх людзей. А Караткевич па-іншаму і не мог думаць, таму што я вот так у сваёй свядомасці ставлю яго ў адзін шэраг з Максімам Богдановичам, таму што гэта прыклад такіх пісьменнікаў, груба кажучы, не ад зямлі, а з інтэлігентнай сям'і. Таму што ў іх, напрыклад, і вобраз маці вельмі падобны ў творчасці і па жыцці. Караткевич з яго ідэалам жанчыны, які базаваўся на вобразе маці такім узнёслым. І тое ж самае фактычна ў Караткевіча, таму што, як мы ведаем, яго маці паходзіла са шляхетнага роду, з роду Грыневічаў. Вось па адной з версій менавіта гэта сваяк Владзіміра Караткевіча удзельнічаў у паўстанні 1863-64 гадоў. Тамаш Грыневіч, які быў расстраляны ў Рагачове, адкуль ідзе ветка маці Караткевіча. Таму гэта вось такая шляхетнасць прыроджаная. Неяк Рыгор Барадулін заўважаў пра маці Караткевіча, што яна панавітая ад нараджэння. Яна любіла густоўныя рэчы, сямейныя рэліквіі, і ўсё гэта перадалося Владзіміру Караткевічу. Вось калі прадоўжыць такія паралелі праводзіць паміж пакаленнямі, пакаленнем тых, хто прыходзіў у літаратуру у 60-е гады і вашым пакаленнем, магчыма, я памыляюся, таму што, конечно, лепш за твоё пакаленне ніхто не ведае, чым ты як прадстаўніца і астатнія, у адрозненне, скажам, ад мяне. Але вось мне часам здаецца, што пісьменнікі, якія прыходзілі у літаратуру той час, яны былі больш
ну я не скажу дружныя, але яны больш як бы, вот это пакаленне было больш цэласнае. Яны пісалі адзін пра аднаго вельмі шмат. Той жа Мальдзіс столькі у той час уже пісаў пра Краткевіча. Яны чыталі адзін аднаго. Вось мне часам здаецца, што сёння гэтага няма. І я не говорю, што гэта добра ці кепска, таму што, можа быць, якраз літаратура, пісьменніцтва гэта ёсць праца сам сабою. Ніхто больш не патрэбен табе. Ці я ў нечым все-таки памыляюся. Вот што ты магла б сказаць пра сваё пакаленне? Ну, я б не сказала, што зусім не пішуць пра адзін аднаго. Канешне, ёсць такое, ёсць там у нейкім сэнсе літаратурная тусоўка, як зараз кажуць. Але проста мне падаецца, што гэта накладае адбітак эпоха, таму што зараз эпоха ўсё ж такі індывідуалізму яркага. Вось. І, ну, вот, праводзячы такую паралель, я радая таму, што зараз вяртаецца вось такая магія пісьменніцкай, ну, працы, скажем так, да гэтага больш пільная ўвага скіраваная. Таму што, як мы ведаем, у Краткевіча былі вот такія рытуалы. Ён таксама у некаторым сэнсе казаў, што праца пісьменніка — гэта праца за сталом, гэта праца са сваімі думкамі, вобразамі. Ён ствараў твор па падрабязных планах. Вось што датычыцца яго раманаў, то даследчыкі знаходзілі такія планы, дзе прапісаныя біяграфіі, дзе прапісаныя вось гэтыя ключавыя моманты развіцця дзеяння, такія вельмі складаныя. І вядомы рытуал, калі Караткевіч ужо, калі былі падрыхтаваны ўсе яго чарнавыя запісы, у адзін дзень апранаўся у белае адзенне, прымаў душ, выпіваў кавы і вось сядаў перапісваць начыста ўжо ўвесь твор. І ў яго было такое павер'е, калі ён напісаў без памылак першую старонку, без выпраўленняў, то значыць ужо ўсё пойдзе добра. Вось. У некаторым сэнсе зараз вось такая магія пісьменства, яна вяртаецца. Да, гэта эпоха індывідуалізму, але мы сустракаем вось у тым жа Фейсбуку, які у некаторым сэнсе зараз з'яўляецца вот такой пляцоўкай віртуальнай абмеркавання беларускай літаратуры. І, напэўна, кожны, хто піша, размаўляе па-беларуску, у яго ёсць вось такая суполка сяброў у сацыяльных сетках менавіта з беларускамоўнымі старонкамі, дзе вось гэтая міфалогія, вось гэтыя стасункі паміж пісьменнікамі, паміж культурнымі дзеячамі яскрава праяўляецца. І вот я задумваюся над тым, як будзе даследчыкам літаратуры ў будучыні, таму што цяпер не трэба шукаць дзённікі, трэба паглядзець, што ты пісаў на сваёй старонцы, і многае стане вядома пра цябе. Вось калі паглядзець на беларускую класічную літаратуру, калі азірнуцца назад, ну, Сенка Купала, геніальны паэт, які паказаў беларусу, што гэта народ, які павінен людзьмі звацца. І Кут-Колас стварыў «Новую зямлю», энцыклапедыю беларускага сялянства. Максім Гарэцкі напісаў у тым ліку на імперыялістычнай вайне нон-фікшн у беларускай літаратуры. Максім Богданович паказаў, што беларускай мове, беларускай паэзіі, беларускаму вершу падуладна любая еўрапейская форма паэтычная. Янка Брылі, майстар еўрапейскага ўзроўня, які пісаў мініяцюры, якія сёння модныя ў тым жа інтэрнэце. Можна працягваць. Васіль Быкаў — это еўрапейскі ўзровень, калі гаварыць пра ваенную прозу. Вось Караткевіч, безумоўна, гэта гістарычны раман, это, безумоўна, таксама еўрапейскі ўзровень. Калі зноў-такі гаварыць пра пакаленне 20-гадовых, 30-гадовых, вось як ты лічыш, ёсць у беларускай літаратуры яшчэ нейкія нішы жанравыя, калі говорить пра накірункі, якія яшчэ не заняты, і вось гэта ваше пакаленне маглі б гэтыя нішы заняць. Бачым і паслядоўнікам Караткевіча у гістарычнай літаратуры, тая ж Людміла Рублеўская, творы якой ўжо экранізуюцца таксама, і гэта зноў-такі працяг такога нацыянальнага міфу. Ёсць і фэнтэзі таксама ўжо з гучнымі імёнамі, чаго раней было меней.
Развивается, в принципе, и такое вот традиционное письмо, и постмодерновое письмо. В принципе, складана сказать, однак наше пакаленне больш стварае літаратуру ў жанры нон-фікшн. Ну, вядома, што гэта дакументалістыка і ранейшая, безумоўна, але цяпер гэта вот такі хор галасоў, як назвала гэта Святлана Алексіевіч, гэта вот такія, скажем так, даволі грубыя срэзы літаратуры. Гэта можа быць чыста інтэрв'ю, чыста на аснове гутарак. І прысутнасць аўтара там ужо робіцца даволі мінімальнай. Можна казаць, што гэта працяг такого постмодерновага смерці аўтара паняцця. Можа быць, гэта ўжо нешта іншае, але менавіта літаратура нон-фікшн, яна займае і у сусветных рэйтынгах першыя месцы, і ў прынцыпе гэта таксама прыходзіць і ў беларускую літаратуру. Добра гэта ці дрэнна, напэўна, час рассудзіць, але гэта таксама ў нейкім сэнсе захаванне міфу. Таму што мы ведаем, што цяпер і тэатральныя пастаноўкі ствараюцца проста вось на базе такіх гарадскіх гутарак, гарадскога жыцця. Ёсць, напрыклад, такі цікавы спектакль «Цэнтральны» пра цэнтральныя магазіны, якія ўсе ведаюць, краму, дзе ёсць кафетэрый і збіраюцца вот такія андэграўндныя, бамондныя людзі. Вось проста на гутаркі за кавай ці чымсьці мацнейшым. Гэта таксама захаванне міфу, толькі гэта ўжо гарадскі фальклор у такім вот сучасным пераасэнсаванні. Як ты лічыш, нон-фікшн сам па сабе, ён прыйшоў у літаратуру, тым ліку беларускую літаратуру надоўга ці не? Вось чытач, ён не стоміцца ад этой дакументалістыкі, ад этой рэальнасці? Можа быць, яму ўсё-такі захочацца неўзабаве якраз от той романтычнасці, той фантазіі, якую часта карыстаўся, тым ліку, Караткевіч? Маё адчуванне, што так. Таму што, можа быць, гэта і мой суб'ектыўны густ працуе, але вот маё адчуванне, што сапраўды проста наспеў такі час, калі адкрываюцца архівы, калі мы можам даведвацца безліч інфармацыі, якая была схавана да гэтага часу, і у людзей ёсць такая надзённая патрэба проста пра гэта даведацца. Але ўжо і зараз ёсць людзі, якія пытаюцца, а што пачытаць такога сюжэтнага, класічнага. І вот тады даводзіцца раіць і класікаў, як Владзіміра Караткевіча, так і сучасных празаікаў, паэтаў, якія пішуць менавіта романтычныя творы, мастацкія ў такім сугуба кананічным значэнні творы. Таму я думаю, што да, гэта мода можа быць часовай. І не магу не задаць пытанне, паколькі ты не толькі паэт, не толькі празаік, не толькі крытык, пра што я ўжо казаў, але і галоўны рэдактар часопіса «Нёман». Вось як часопіс «Нёман» адзначае юбілей Владзіміра Семеновича Караткевіча. Хоць я разумею, што гэта цяжка, таму што пра Караткевіча шмат сёння пішуць, шмат гавораць, шмат выдаюць і перавыдаюць, і лепшыя яго творы на рускую мову перакладзены, тым не менш, я думаю, што Нёману бок не застаецца юбілей. Так, мы ўжо, канешне, пра гэта думалі, і такім падарункам і для нашых замежных чытачоў, якія выпісваюць Нёман за межамі Беларусі, такіх даволі шмат, гэта будзе пераклад сапраўды зноў-такі гэтага рамана «Каласы пад сярпом тваім» на рускую мову. Гэта будзе, канешне, часопісны варыянт, аднак цікава будзе і, напэўна, для чытачоў, якія чытаюць, размаўляюць па-руску, і для беларускіх даследчыкаў з пункту гледжання мастацкага перакладу. Таму чакайце ў лістападаўскім нумары. Ну што ж, будзем чакаць лістападаўскі нумар часопіса «Нёмана». Спадзяюся, нашы слухачы, гледачы будуць чакаць нашых наступных сустрэч у Доме кнігі Светач. Дзякуй. До сустрэчы.